У гэтым выпуску будзе вельмі шмат майго голасу. Таму што, каб распавесці гэтую гісторыю, мне трэба выдаць трошкі базы. У першую чаргу для самой сябе. Яшчэ я хачу папярэдзіць, што ў выпуску ўзгадваюцца наступныя трыгерныя тэмы. 2020 год у Беларусі, пагроза фізічнай расправай, мова варожасці і забойства на глебе нянавісці. Калі ласка, разлічвайце свае сілы. Выслухайце падкаст іншай гісторыі. Мяне завуць Дар'я Гардзейчык. Сакавіка 2024 года Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь унесла змену ў пастанову. Зараз я прачытаю яе назву цалкам, але рыхтуйцеся, будзе шмат канцылярыту. Карацей, пастанова завецца так. Аб зацверджанні інструкцыі аб парадку выпуску, тыражаванні, паказу, пракату, продажу і рэкламавання эратычнай прадукцыі, якая змяшчае элементы эротыкі, гвалту і жорсткасці, прадукцыі па сексуальнай адукацыі, палавым выхаванні, таксама прадукцыі сексуальнага прызначэння. Карацей, згодна з гэтай пастановай, парнаграфіяй цяпер у Беларусі лічыцца яшчэ і тое, што называецца нетрадыцыйнымі палавымі адносінамі і ў дужачках або палавымі паводзінамі. Што ж гэта за паводзіны і або адносіны такія? Акрамя ўсяго астатняга, педафіліі, паліаморыі, садызму, мазахізму, воерызму, эксгібіцыянізму і фетышысцкаму трансвестызму, божа даруй, беларускія ўлады ўключылі ў гэты спіс яшчэ і, цытата, палавыя адносіны паміж людзьмі аднаго полу, у дужачках гомасексуалізм, лесбійскае каханне. А таксама жаданне жыць і ўспрымацца навакольнымі як асобы супрацьлеглага полу, якое звычайна суправаджаецца адчуваннем дыскамфорту ад свайго анатамічнага полу ці пачуццём недарэчнасці сваёй палавой прыналежнасці. У дужачках транссексуалізм. Вось наконт апошняй з'явы, якую мы, канешне, не называем састарэлым тэрмінам транссексуалізм, мы з вамі сёння і пагаворым. Ад пачатку трэба выдаць трошкі той самай базы. Ёсць такая з'ява біялагічны пол ці анатамічны пол. Гэта набор біялагічных прыкмет, па якіх вызначаецца пол чалавека. Гэты біялагічны пол яшчэ можна назваць акушэрскім полам. То бок той самы пол, які пасля нараджэння запісваюць у картку. А ёсць яшчэ панятак гендер, то бок сацыяльны пол. Гэта такі сацыяльны канструкт, які існуе ў грамадстве, пра тое, якімі мусяць быць мужчыны і якімі мусяць быць жанчыны. Калі вельмі спрашчаць, то мужчыны гэта моцныя, упэўненыя людзі ў ганавіцах, якія мусяць зарабляць грошы і ўсіх бараніць. А жанчыны гэта прыгожыя субтыльныя істоты з доўгімі валасамі, з абцасамі, сукенкамі, якія мусяць быць пяшчотнымі і гадаваць дзяцей. Чаму мы кажам, што гэта ўсё сацыяльны канструкт? Таму што набор храмасом і страенне палавых органаў аніяк прыродна не вызначае вопратку, фрызуру і сферы рэалізацыі ў жыцці. Гэта ўсё прыдумала грамадства. І ў розных грамадствах бываюць даволі розныя погляды на тое, як мусяць выглядаць і паводзіць сябе мужчыны і жанчыны. Дык вось, мы з вамі нарадзіліся, нашыя палы запісалі ў медычных картках. І з гэтага часу людзі навокал пачынаюць да нас ставіцца па-рознаму, у залежнасці ад таго, ці наш акушэрскі пол жаночы, ці мужчынскі. Дзяўчынак апранаюць у ружовенькае, хлопцаў сіненькае. Дзяўчынкам дараць лялек, хлопцам машынкі. Дзяўчынкам кажуць, што яны не мусяць лазіць па дрэвах і біцца, а хлопчыкам кажуць, што яны не мусяць скардзіцца і плакаць. Калі асобу пры нараджэнні запісалі, напрыклад, дзяўчынкай, і яна адчувае сябе дзяўчынкай, то гэта цысгендерная асоба, бо яе гендерная ідэнтычнасць супадае з акушэрскім полам. Дык вось, некаторым асобам усё грамадства кажа: вы дзяўчынкі, а яны не адчуваюць сябе дзяўчынкамі. Яны адчуваюць сябе хлопцамі, або не адчуваюць сябе ані дзяўчынкамі, ані хлопцамі, бо ў поўны перыяд адчуваюць сябе дзяўчынкамі, а потым не адчуваюць. З асобамі, якім усё грамадства кажа, што яны хлопцы, тая ж самая гісторыя. Яны могуць адчуваць сябе дзяўчынкамі, могуць не адчуваць сябе ані дзяўчынкамі, ані хлопцамі, могуць то адчуваць сябе хлопцамі, то не адчуваць, то адчуваць сябе дзяўчынкамі, то не адчуваць. Карацей, ва ўсіх гэтых выпадках гаворка ідзе пра трансгендернасць. Гэта такі парасонавы тэрмін, які апісвае асоб, чыя гендерная ідэнтычнасць не супадае з прапісаным пры нараджэнні полам. І сёння я размаўляю з актывістам Полі. Акрамя ўсяго астатняга, Полі акурат такая асоба. Я Полі,
бандит з Палесся. Ідэнтыфікуюся як квір небінарная персона. Менавіта так. Мой заменнік ён, часам магу выкарыстоўваць яны. Больш-менш прымальна стаўлюся да заменніка яна, але троху раздражняе, таму, калі ласка, без гэтага. Трансгендерныя людзі могуць быць гендерна-бінарнымі, а могуць быць небінарнымі. Што гэта значыць? Бінарнасць, то бок падвойнасць, гэта такая з'ява, калі ў нас ёсць дзве супрацьлеглыя з'явы, а паміж імі нічога няма. Як у шахматах, ёсць чорныя фігуры і ёсць белыя. І на дошку ніколі не выходзяць ніякія ружовыя ці блакітныя ці якія яшчэ заўгодна фігуркі. І дзяленне людзей на жанчын і мужчын гэта таксама бінарнасць. Дык вось, ёсць людзі, якіх пры нараджэнні запісалі хлопчыкамі, а яны ідэнтыфікуюць сябе як дзяўчынак. І ёсць тыя, каго запісалі дзяўчынкамі, а яны ідэнтыфікуюць сябе як хлопчыкаў. І гэта гендерна-бінарныя транслюдзі. А ёсць яшчэ гендерна-небінарныя транслюдзі. Гэта асобы, чыя гендерная ідэнтычнасць не ўпісваецца ні ў рамкі мужчына, ні ў рамкі жанчына. І менавіта так сябе ідэнтыфікуе наш сённяшні герой Полі. Што за гісторыя ўвогуле з займеннікамі? З пункту гледжання мовазнаўства тут гаворка вядзецца не толькі пра займеннікі як такія, ён, яна, яно, яны, а пра граматычны род, які асоба ўжывае датычна сябе. Глядзіце, у беларускай мове мы можам зрабіць выснову пра чалавека, якога гендару вядзецца гаворка па канчатках дзеясловаў. Ты сказаў або ты сказала. І па прыметніках. Ты прыгожы ці ты прыгожая. Ці па лічэбніках. Ты першы, ты першая. А ў ангельскай мове, напрыклад, канчаткі ва ўсіх гэтых часцінах мовы не змяняюцца ў залежнасці ад таго, пра асобу якога гендара ідзе гаворка. Таму зразумець, якая гендерная ідэнтычнасць той асобы можна толькі па займенніках, калі мы будзем камусьці распавядаць пра гэту самую асобу. Гэта ён ці гэта яна. Калі па аналогіі з англамоўнымі краінамі кажуць «мае займеннікі такія-то», гэта значыць не толькі самі па сабе займеннікі, але і тое, які канчатак трэба абіраць у дзеясловах, прыметніках і лічэбніках пры размове з гэтай асобай. Але вярнемся да таго, што пра сябе расказваў Полі. З гонарам зараз кажу, што я з Мазыра, з беларускага Палесся. Не буду казаць наконт сталіцы, таму што ведаю, што гэта можа справакаваць некаторую рэзкую рэакцыю. У іншай часткі дыаспары пінскія прывітанні. Гэта ўсё таксама. Мазыр класны горад, троху дзіўнаватых людзей і вялізнай класнай ракі. У мяне супер класная, творчая, інтэлігентная сям'я, вельмі адукаваных людзей з вельмі крытычным і уважлівым успрыманнем свету, грамадства, культуры і ўсяго іншага. Бацькі заўсёды падтрымлівалі ўсе магчымыя імкненні праяўляць сябе ў творчасці. Мною заўсёды былі заткнутыя ўсе магчымыя дыры ў навучанні ў мастацкіх музыкальных школах і гэтак далей, ні аб чым не шкадую. Маё атачэнне таксама складвалася з прыкладна падобных на мяне ў асноўным сябровак, якія самаідэнтыфікаваліся на той момант як нефармалкі. Слова ў кшталту квір ці што-небудзь такое у нас тады яшчэ не было. Трэба разумець, гэта былі даволі суворыя 2000-2010. Быў даволі абмежаваны доступ да інфармацыі, шмат якая была насамрэч жыццёва неабходная, у тым ліку наконт ідэнтычнасці і гендеру. Мы не ведалі, што это такое. Хаця ніякай інфармацыі аб гендарах і ўсім з гэтым звязаным у Полі тады не было, ён з дзяцінства разумеў, што нешта не тое. І нават у нейкі момант пачаў выкарыстоўваць займеннік ён, то бок мужчынскі граматычны род, датычна сябе. Гэта пачало адбывацца прыкладна год у 12-13. Хоць мне падаецца, перад пасылкі да гэтага былі яшчэ і раней. На той момант гэта выкарыстоўвалася хутчэй у якасці жарта. Гэта нібыта быў спецыфічны тренд у 2010-х называць сябе як ён, ці выкарыстоўваць нейкія такія спецыфічныя самаабазначэнні, мянушкі. У мяне, напрыклад, гісторыя з гэтым займеннікам была звязаная з тым, што я ВКонтакце, моя першая старонка, якая дагэтуль я ўжо пад іншым іменем была падпісаная кот Абармот. Я кот, я ён. Гэта ўспрымалася, мне падаецца, асяроддзем не надта сур'ёзна, гэта было кшталту гульні. Калі ў пэўны момант гэта перапынілася, я здаў пазіцыі на шмат год, на жаль, прыняў, што окей, я буду спрабаваць прымаць
сваю жаночскасць і феміннасць, таму што спробы капаць ці нават глядзець у бок прымання сабе як квір-персоны, ці на той момант больш яшчэ выкарыстоўваў, толькі з'явілася разуменне, што ёсць бісексуалы, а не толькі геі-лесбіянкі. Вось крышачку нават спробы развароту ў гэты бок мяне прывялі да вельмі непрыемных інцыдэнтаў у блізкім асяроддзі, то бок я сутыкаўся з даволі агрэсіўным булінгам боку аднагодкаў, дзяўчынак, тым ліку наконт сваіх робкі заўваг, што вось у мяне там ёсць сяброўка, з якой мы сустракаемся. Вось. Як гэта не банальна будзе гучаць, я даўно пачаў разумець, што троху адрозніваюся ад некаторых іншых людзей, і мне не падыходзіць патрабаванне ўкладвацца ў пэўныя рамкі. Разам з тым некаторыя рэчы я ўспрымаю нашмат больш чуліва. У тым ліку, напрыклад, да пытання несправядлівасці ці гвалту. Вось, мяне гэта заўсёды абурала, нават да таго моманту, калі я пачала сэнсавана фармуляваць гэта для сябе, як так не павінна быць, таму што фемінізм, ЛГБТК і так далей. Я дакладна памятаю, што вось мне хацелася насамрэч выглядаць прыкладна, як я выглядаю зараз, з кароткімі валасамі, апранацца ў абсалютна любую па маім жаданні вопратку, неабмежавана неяк праяўляцца. Але трэба разумець, што ізноў жа вяртаючыся да часу і месца, гэта было і некамфортна і можа нават троху небяспечна для майго юнацтва, таму што любыя адрозненні ў знешнім выглядзе маглі справакаваць як мінімум асуджэнне і нейкія канфліктныя выпады з боку і дарослых, і аднагодкаў. Як максімум дакладна ведаю, што некаторых маіх сяброў і знаёмых піздзілі за доўгія валасы і значкі, можна было крацей троху адхапіць. Таму, наколькі мог, я ўсё роўна сабе дазваляў пэўныя рэчы, якія не дазвалялі, можа быць, іншыя хорошыя дзевочкі. Але агулам выглядаў даволі так гендэрна-нарматыўна. Гендэрна-нарматыўна гэта значыць у адпаведнасці са стандартамі, выкананне якіх грамадства чакае ад асобы, якая належыць да пэўнага гендеру. Памятаеце, кароткая фрызура і ганавіца для мужчын, доўгія валасы і сукенкі для жанчын. Але да, это вельмі моцна не суадносілася з маімі адчуваннямі, прыносіла дыскамфорт і пэўную, напэўна, нават дысацыяцыю, таму што у мяне не супастаўлялася тое, як я сябе адчуваю, тое, як я выглядаю, і тое, як мне хацелася б паводзіць сабе, і тое, як экчуалі паводзіў сабе. Дысацыяцыя — гэта такі псіхічны феномен, калі чалавек аддзяляецца ад уласных пачуццяў, і гэта можа праяўляцца па-рознаму. Асобе можа падавацца, што ўсё гэта адбываецца не з ёй, або перарываецца кантакт з уласнымі пачуццямі, і чалавек, у якога цякуць слёзы, шчыра не ўсведамляе, што адчувае сум і тугу. То бок гэта быў стан зажатасці, вельмі моцнага нервовага напружання і адчування ў кожны момант чагосьці, што штосьці можа адбыцца стрёмнае і страшнае. Я не ведаў, як прымірыцца з іншымі людзьмі і навакольным сусветам. Крыцей, вось менавіта праз гэты ўнутраны разлад у мяне вельмі шмат рэсурсаў сходзіла на тое, каб проста стабілізавацца, супакоіцца. Тут хтосьці можа сказаць, што некаторыя цысгендерныя людзі ў падлеткавасці адчувалі, што з імі нешта не так, што яны не такія, як усе, і што яны хочуць выглядаць і весці сябе інакш, чым даводзіцца. Дык ці ў выпадку Полі гаворка вядзецца менавіта пра гендерную ідэнтычнасць? Я абсалютна ўпэўнена, што так. Дагэтуль перасэнсоўваю шмат якія фактары, успаміны са свайго юнацтва. І адзін з іх — гэта даволі распаўсюджаны зараз у гэтых вашых ці іхніх тиктоках тренд кшталту I want to be her or I want her. То бок, я хачу быць ёй, ці я хачу яе. Непасрэдна у мяне такое адбывалася з рознымі ралявымі мадэлямі, менавіта умоўна мужчынскімі, з кіно, музыкі, калі мне вельмі падабаўся пэўны персанаж ці, напрыклад, акцёр-музыка, але мне не падыходзіла апісанне, што гэта я ад кагосьці фанацею, хачу абклейваць сцены свайго пакоя плакацікамі. Хутчэй я такі: о, які класны, незалежны, моцны персанаж, хачу быць як ён, але ў гэты бок думкі не фармуляваліся. Таму заставалася нейкае ўвесь час невырашанае пытанне: што я, адчуваю? Тады ў падлеткавасці Поля не ведаў, як назваць тое, як ён сябе адчувае. І ўвогуле неяк дакладна акрэсліць сваю ідэнтычнасць. Праз доўгі-доўгі час
усведамленне і прыняццё ўласнай ідэнтычнасці ўсё ж прыйшло. Для мяне цудоўна падыходзіць канцэпцыя небінарнасці. Небінарная персона гэта для мяне абсалютна зручна і камфортна, таму што не ставіць абмежаванняў. Ёсць цудоўны тэрмін наконт флюіднай гендернай ідэнтычнасці, калі персона можа сябе сёння адчуваць вось такім чынам, а заўтра вось такім. А вось наконт трансгендернасці. У мяне доўгі час быў у галаве такі стэрэатып, што трансгендерныя людзі гэта людзі, якія здзейснілі транспераход. Зрабілі пэўную хірургічную аперацыю, каб пазбавіцца прыкмету свайго акушэрскага полу і набыць прыкметы супрацьлеглага акушэрскага полу. Але гэта не так. Зусім не так. Некаторыя людзі сапраўды прымаюць гарманальную тэрапію або хірургічнае ўмяшальніцтва, і, дарэчы, у Беларусі гэта магчымая, але шалёна складаная працэдура. І людзям даводзіцца на працягу года наведваць сексолага ці сексалагіню, іншых лекараў і лекарак, шпіталізавацца на 2 тыдні для абследавання, прычым абавязкова ў Мінску, яшчэ прайсці камісію. Называецца яна, дарэчы, так: Міжведомственная камісія па медыка-псіхалагічнай і сацыяльнай рэабілітацыі асоб з сіндромам адмаўлення полу. Нават у назве камісіі ўжо прахаваліся састарэлыя дыскрымінацыйныя тэрміны. І вось калі такая камісія вырашыць, што чалавек, які заяўляе, што яго гендерная ідэнтычнасць адрозніваецца ад акушэрскага полу, і ён не хлусіць і не хварэе на нейкія псіхічныя разлады, то яму ці ёй праз больш за год выпрабаванняў дазволяць пачаць транспераход, нават можна будзе змяніць імя ў дакументах. Праўда, што рабіць небінарнай асобе, калі ў беларускіх пашпартах у графе пол усё адно мусіць быць запісана мужчына або жанчына. Зразумела, што шмат якім людзям, якія ідэнтыфікуюць сябе як транслюдзі, гэты сам транспераход у медычным сэнсе абсалютна не патрэбны. А некаторым патрэбны, але ён не вырашае юрыдычных праблем, звязаных з гэтым станам. А некаторым патрэбны, але праз складанасць працэдуры яны не могуць гэтага зрабіць у Беларусі ці ўвогуле нідзе. А некаторыя цалкам нармальна пачуваюцца ва ўласным целе і нават не думаюць ні пра які транспераход. Дык вось, я запытваюся ў полі, ці можна тое, што я напісваю сваю гісторыю, назваць менавіта трансгендернасцю. Думаю, што да, гэта пра трансгендернасць. Гэта не абавязкова прадугледжвае фізічны транспераход. Не ўсё ці ўвогуле амаль нічога не дыктуецца тваім акушэрскім полам. Дарэчы, таксама вельмі класная трапная фармулёўка. Яна ёмкая і апісвае, што гэта можа датычыцца нейкага медыцынскага, фізіялагічнага боку пытання, але ніяк не апісвае тваю ідэнтычнасць. Таму, калі адбыўся пэўны пераход і асэнсаванне, я лічу, што гэта можна апісваць як транспераход. Так, гендернае самавызначэнне полі, як ён сам кажа, на гады сышло ў падсвядомы андэграунд. І не выходзіла адтуль, пакуль не здарыўся 2020 год. Калі так вось супала вялізная колькасць фактараў з асабістага жыцця і грамадскага жыцця і майго ментальнага стану, што мяне проста пачало прарываць. Проста наконт жыцця я зразумеў, што ўсё, што адбываецца, мне не падыходзіць, я так больш не хачу, это всё нейкая проста халера. І разам з тым, чамусьці менавіта ў той момант, можа быць таму, што я ізноў пачаў больш плотна займацца пытаннямі свайго ментальнага стану і здароўя, я пачаў капаць інфармацыю ў гэты бок, і мне пачалі сустракацца цудоўныя блогі персон з аўтызмам, якія сябе называлі аўтысткамі, таксама пазначу. Мне падаецца крышчуку важны кавалачак павесткі, таму што ведаю, што это такое крышчуку спрэчнае пытанне. І ў гэтых блогах персон, якія больш дасведчаныя ў пытаннях ментальных разладаў ці ментальных асаблівасцяў, я ўпершыню сутыкнуўся з такой з'явай, як гендерная дысфарыя. Пачаў чытаць аб гэтым і зразумеў, што так ж я. Гендерная дысфарыя — гэта ўвесь той стрэс, які чалавек адчувае з-за несупадзення сваёй гендернай ідэнтычнасці і акушэрскага полу. Я проста ў пэўныя моманты адчуваю, што я не ў сваім целе, я не на сваім месцы, мне дыскамфорта, мне проста хочацца схавацца. І паступова пачаў наважвацца вяртацца да гэтай тэмы ўласнай арыентацыі і ўласнай ідэнтычнасці гендернай. Паступова вось у 21 годзе нават мае цудоўныя романтычныя стасункі пачаліся менавіта з таго, што партнёр запытаўся, удакладніў наконт майго, як бы сказаць, займенніка і наконт майго гендеру.
І ўпершыню ў жыцці мае адносіны пачалі будавацца менавіта на тым, што мяне са старта прымаюць як небінарную персону і не навешваюць на мяне шаблон. Напэўна, гэта было таксама вельмі важна, калі не лёсавырашальна. То бок з гэтага моманту, з адчування прымання і падтрымкі я пачаў мацней разварочвацца ў гэты бок. Нягледзячы на тое, што навокал адбываўся проста татальны гамон, разам з тым у мяне адбывалася цудоўная трансфармацыя з тым, што ура, нарэшце я гэта ізноў знайшоў. На халеры, я на шмат год проста забіў на гэта хер, што я, здрадзіў свайму уласнаму унутранаму падлетку, і гэта была памылка. Так рабіць было не трэба, але што зроблена, то і зроблена, таму зараз проста даводзіцца унутранага падлетка падтрымліваць і дапамагаць яму самарэалізавацца. Полі кажа, што 2020 год стаў такім пераломным, таму што ён сапраўды пабачыў людзей, якія робяць дрэнныя рэчы, у той час, як ён і сотні тысяч людзей побач з ім не робяць нічога дрэннага, а проста вымагаюць выканання сваіх правоў. І гэта перанеслася і на ўласную ідэнтычнасць. Чаму хтосьці, хто не мае на гэта ніякага права, можа дыктаваць, як жыць Полі, які не робіць нічога дрэннага, а проста робіць тое, што хоча і на што цалкам мае права. Тым часам я запытваюся ў Полі, як рэагавала яго блізкае атачэнне на яго ўсведамленне ўласнай ідэнтычнасці і змены, якія вакол гэтага адбываліся. Насамрэч, маё атачэнне вельмі моцна змянялася. Яно насамрэч змяняецца кожны некалькі год. Я ўжо ўспрымаю гэта як нейкі здаровы, нармальны для сябе працэс. То бок мае чувакі ці мае сястрыўні, якія застаюцца са мной вельмі шмат год, працягваюць прымаць мяне ў незалежнасці ад некаторых аспектаў, у тым ліку ад маёй гендэрнай належнасці і ад таго, як я сябе ідэнтыфікую. Хочешь, каб тебя так называли? Окей, Полечка, то без проблем. Конечно, главное, каб ты нормально себя адчуваў. Пэўная колькасць людзей, асабліва цыс-гетера-мужиков, конечно ж, па класіке, пачала ўспрымаць гэта як «Ой, не дуры галаву, все было нормально, ой, вот паначытаюцца гэтага свайго, і вось это пачынаецца». Такія ішлі лесам і дагэтуль працягваюць ісці. Таму што да людзей не адразу даходзіць, што я не абавязаны згаджацца на непадыходзячыя для мяне умовы. Калі такое вельмі простае патрабаванне, як звяртацца да мяне ў пэўным займенніку, для іх невыносна цяжкае, то на халеры мне такія тупыя людзі ў маім атачэнні. Я лічу, што для персоны дастаткова развітай, дастаткова, напэўна, адукаванай, гэта не нейкае звышцяжкае патрабаванне. Ты проста змяняеш канчаткі некаторых словаў. Не кажы там «вы жанчыны» ці «мы жанчыны» ці «ты жанчыны» ці штосьці такое. Это вельмі проста. Гэта не нешта надзвычайнае. І калі гэта для чалавека так складана, то мне падаецца, гэта штосьці кажа аб яго ўзроўні ментальных здольнасцей агулам. З сям'ёй у мяне вельмі блізкія і цёплыя адносіны, якія для мяне звышкаштоўныя. Пры гэтым я не адчуваў ніколі спатрэбы гэта фармуляваць і наўпрост прамаўляць, таму што ў мяне ўвесь час захоўваецца адчуванне нейкага разумення без словаў у тым ліку. То бок я проста заўважыў, што яны разумеюць. І гэта нейкія ў тым ліку бытавыя дробязі ці звароты, ці тэмы для размоваў. Я гэта ўсё расцэньваю як нейкі высокі ўзровень прымання. І зноў жа вяртаючыся да ўзроўня маіх чаканняў, пры тым, што ад прыкладна сваіх пагодкаў ці маладзей я стаўлюся вельмі патрабавальна ў тэмах інклюзіі і роўнасці, таму што я лічу, што персоны да 30 і 30+, як і мае некаторыя цудоўныя сябры, і 40+, яны цудоўна ў гэтым разбіраюцца ці пачынаюць разбірацца. Персоны, якія жылі ў іншым гістарычным нават сацыяльным кантэксце, для іх гэта можа быць насамрэч вельмі дыскамфортна. І я з вялікім разуменнем і павагай стаўлюся да шчырых прамоваў кшталту «прабач, калі ласка, мне гэта ўсё незразумела, я не асуджаю, але мне складана прыняць і асэнсаваць гэтую інфармацыю». Вось, проста мяне размовы з сям'ёй не было, таму што я не лічу гэта неабходным і патрэбным. Я і так адчуваю вельмі высокі ўзровень падтрымкі і
паразумення. Прычым бабуля і бацькі працягваюць вяртацца да полі ў жаночым родзе. Мяне гэта чамусьці не раздражняе і не каробіць, таму што тут першую чаргу інтанацыя і пасыл, а ў другую чаргу непасрэдна самі словы. То бок чамусьці вось з сям'ёй невербальны складнік камунікацыі для мяне больш важны, чым нейкія фармулёўкі вербальныя. Полі знайшоў паразуменне з сям'ёй і тымі сябрамі і сяброўкамі, якія гатовыя былі прыняць яго ідэнтыфікацыю. Аднак, як увогуле з гэтым справы ў беларускім грамадстве? Мяне ёсць інтуітыўнае адчуванне, якое падмацоўваецца рознымі сацыялагічнымі апытанкамі, што беларусы і беларускі не тое, каб вельмі талерантна ставяцца да квір-людзей увогуле і да трансперсон у прыватнасці. Агулам я магу выказаць суб'ектыўнае адчуванне на гэты конт. А мае адчуванні дыктуюцца тым, што я жыву і камунікую збольшага ва ўласным інфармацыйным бабле і сацыяльным, але я быў сведкам непрыемных, жорсткіх, проста нейкіх грубых сварак у інтэрнэце, і ў некаторых з іх задавальненнем удзельнічаў, таму што наваляць люлей гамафобам — это ж святая справа. Ці трансфобам, канешне. Некаторая частка беларускай дыяспары транслюе уласную незадаволенасць жыццём, ці можа быць ПТСР, страх і нейкія іншыя свае адчуванні. Яны зліваюць проста на людзей, прадстаўнікоў уразлівых груп. І нібыта гэта ў нейкіх суполках лічыцца правілам добрага тона, што вось мы за цудоўную Беларусь будучыні, але без вось гэтых вось усіх, таму што як нейкі персанаж выказаў у адрас цудоўных актывістак вельмі з павагай і любоўю Пашы Джыжоры: вернешся ў Беларусь, мы табе галаву адрэжам на плошчы Незалежнасці за абразу нацыянальных сімвалаў. Я гэтаму чалавеку вельмі шчыра паспрабаваў наваляць люлей за такое, таму што я лічу такія выказванні абсалютна непрымальнымі. Я не бачу, як у гэтым можна не заўважаць знявагі руху, да якога ты належыш ці які ты прадстаўляеш. То бок з боку беларускіх правакоў ці тых, хто нейкім чынам лічыць сябе удзельнікам дэмакратычнага руху, падобныя выказванні, каментары і заўвагі я лічу проста глупствам і няздольнасцю прадумваць стратэгію уласнай грамадскай палітычнай актыўнасці. Такое сабе становішча зараз з таго, што я назіраю. З нейкіх ілюстратыўных гісторый я спрабаваў пераадолець уласна ПТСР, калі яшчэ толькі прыехаў у Варшаву, папёрся на пэўную палітычную акцыю з ЛГБТК сцягам. І падчас гэтага адчуваў даволі высокі ўзровень напружання. Але нічога не было, былі касыя погляды, але не больш за тое. Тым не менш, усё роўна я ад беларускіх правакоў чакаю больш непрыемнасцей, чым ад, не ведаю, польскіх. Дарэчы, таксама не магу не пафарсіць цудоўнымі абставінамі майго сённяшняга жыцця. Польская дзяржава выдала мне афіцыйны дакумент аб тым, што я квір-персанаж. І простое яны мне дазваляюць тут жыць і працаваць, карацей. У той жа час на маёй радзіме ў Беларусі ўводзяцца абсалютна проста жорсткія, нейкія бесчалавечныя, тупыя, гнебныя, гомафобныя законы. І падчас гэтага людзі, якія называюць сябе змагарамі з несправядлівасцю, даволі такі ў тым жа накірунку выказваюцца зняважліва ці ўвогуле з нянавісцю да прадстаўніц уразлівых груп. І вось у такім кантэксце жыцця, калі польская дзяржава прадастаўляе квір-персонам з Беларусі ўцякацтва па прычыне іх належнасці да квір-супольнасці, а некаторыя беларускія актывісты і актывісткі тым часам дазваляюць сабе пагрозы фізічнай расправай над тымі же квір-персонамі, нейкі жыве беларуская актывісцкая супольнасць з розных бакоў палітычнага спектру. І ўсе яны робяць вялікую працу, робяць вялікую колькасць мерапрыемстваў, і ад часу да часу у такіх імпрэз бываюць пытанні з пазіцыянаваннем. Мая гісторыя з майго асабістага досведу. Мы з Полю упершыню сустрэліся на імпрэзе, да арганізацыі якой я прыклала руку. Калі я перачытала апісанне мерапрыемства, якое я ўласна напісала, то трошкі паразважала і даставіла зорачкі пасля слова жанчыны. Гэта я так вырашыла паказаць, што тэма імпрэзы тычыцца не толькі цысгендерных жанчын, але і ўсіх людзей з досведам жаночай гендернай сацыялізацыі. Дарэчы, пасля гэтага чалавек 5, якія таксама былі датычныя да гэтай імпрэзы, да мяне падыходзілі з пытаннем, што значыць гэта зорачка і ці абавязкова яе ўвогуле ставіць.
Глядзіце, я пішу і раблю падкасты пра пытанні гендеру і інклюзію ўжо не першы год. Але перыядычна бываю не настолькі чуліва, як мне хацелася быць, і успамінаю пра тыя самыя зорачкі на апошні момант, калі перачытваю ўласны анонс. І вось я запытваюся ў полі, як ён пачуваецца з тым, што некаторыя патэнцыйна цікавыя яму імпрэзы, курсы і іншыя актыўнасці пазіцыянуюць сябе менавіта як мерапрыемства для жанчын, а ён не жанчына. Я, напрыклад, успамінаю, што яшчэ некалькі год таму я арганізоўвала вечар жаночай паэзіі і без усякіх зорачак. Калі без абінякоў казаць, мяне гэта не чапляе, я адчуваю сабе даволі свабодна і спакойна. Калі я хачу прымаць удзел у мерапрыемстве, дзе пазначаныя як аўдыторыя жанчыны, я адчуваю, што я магу прыйсці на такое мерапрыемства. Можа быць, я з меншай долей верагоднасці захачу. Таму што гэта для мяне ўсё ж такі даволі важны складнік. Я не буду на такое абражацца ці крыўдзіцца, але я заўважаю кожны дробны момант, калі персоны, якія займаюцца арганізацыяй ці публічным асвятленнем імпрэзаў, рухаў, курсаў, навучальных, чаго заўгодна, калі яны гэты момант улічваюць. Для мяне гэта вельмі каштоўна. Але ізноў жа узровень чаканняў у мяне не той, каб надзвычайна высокі, таму што я цудоўна разумею, у якіх умовах гэтыя персоны робяць сваю справу. Я вельмі паважаю усе укладзеныя рэсурсы. Я разумею, што гэта таксама праца ў пастаянным дэфіцыце грошаў, часу, асабістых рэсурсаў, ментальнага здароўя. Таму я не хачу проста да сваіх сясцёр і каляжанак па агульным нейкім класным руху дакалупвацца яшчэ з такімі момантамі. Я ўпэўнены, што мы абавязкова да гэтага ўсяго дойдзем, можа быць, не адразу. На жаль, абсалютная большасць гэтага класнага руху зараз апынулася ў вымушанай эміграцыі. Ну як, на жаль. Лепей, чым сядзець у беларускай турме. Вось я і запытваюся ў полі, калі менавіта ён адчуў, што яму ўжо дакладна трэба з'язджаць з краіны. Шчыра кажучы, у 20-м годзе я сябе проста неяк ідэалістычна проста прыняў як факт, што я не з'еду. Я ўбачыў, што тут адбываецца, гэта мае людзі, гэта моя краіна. Праз пэўны час я зразумеў, што ідэалы это, конечно, цудоўна, яны павінны быць, але калі яны ідуць у разрэз з нейкай базавай фізічнай бяспекай, то яны не патрэбныя. Я лічу, што гэта такі сталы, адказны, дарослы падыход. У першую чаргу апрануць маску на сябе. Як персона, якая з'ехала з Беларусі ў 23-м годзе, я магу таксама сказаць слова ў абарону тых, хто там застаецца. Вельмі складана, я ўпэўнены, уявіць тым, хто з'ехаў у 20-м і 21-м, нават 22-м годзе, што гэта такое жыць некалькі год у краіне, дзе адбываюцца рэпрэсіі. Складана сабе уявіць, наколькі глыбока псіхіка можа выстаўляць абарончыя механізмы. Адзін са самых страшных фактараў, які я здолеў заўважыць толькі праз тое, што ў мяне была магчымасць выехаць у 23-м годзе спачатку на 2 тыдні ў Польшчу з Беларусі, я зразумеў, што я прызвычаюся жыць у стане фонавай дэпрэсіі, проста ў стане недахопу рэсурсаў, у стане, калі я раблю мінімум намаганняў, таму што ў мяне ізноў жа ёсць мінімум рэсурсаў на свае базавыя жыццёвыя спатрэбы. Не аб якай творчасці, не аб якім актывізме размовы нават не ідзе. Людзі, якія застаюцца жыць у Беларусі і пры гэтым яшчэ ўмудрагельваюцца падтрымліваць нейкую сацыяльную ці творчую актыўнасць, гэта проста героі і гераіні. Я ўпэўнены, што тут не можа быць нейкіх пытанняў ці прэтэнзій, таму што выехаць бяспечна і своечасова гэта аграменны прывілей. Ён ёсць не ва ўсіх. Мне вельмі дапамагла моя партнёрка па рамантычных адносінах. Без яе падтрымкі і без падтрымкі сям'і я проста не здолеў усяго гэта зрабіць. Насамрэч, са жніўня 20-го года я ўвесь час трымаў у галаве думку, што я буду рабіць пры затрыманні і што я буду рабіць за кратамі. Напрыклад, я пачаў яшчэ актыўней займацца сваёй фізічнай формай, хадзіць на турнікі, таму што я разумеў, што з слабай хворай спіной я там не працягну і месяц. Вось такі прыкол. Я развучваў практыкаванні, якія можна рабіць ва ўмовах маленькай камеры,
складаў спісы рэчаў, якія мне спатрэбяцца пры неабходнасці. Пры перасячэнні мяжы класічна апранаў па двое майткоў адразу. Чысціў тэлефон, чысціў соцсеткі, чысціў усё магчымае і немагчымае, хоць, па факце нават гэта можа не зберагчы. Дакладныя абставіны я, напэўна, прамаўляць дагэтуль не буду для бяспекі тых, хто застаецца ў краіне. Але я скажу, што да, калі ты жывеш у Беларусі 23 годзе, адчуваеш, як вакол цябе ўвесь час наязджаюць такія кругалі, галодныя ваўкі ў лесе, і пытанне часу, калі яны да цябе дабяруцца. Пэўны дакладны момант, калі я асэнсаваў неабходнасць вырашэння ўсё ж такі з'язджаць, быў звязаны менавіта з пачаткам распрацоўкі гэтага гомафобнага заканадаўства. Так супала, што я якраз у той момант пачаў займацца спробамі самаадукацыі і удзелу ў нефармальнай адукацыі, і гэта было звязана менавіта з ЛГБТК рухам. І якраз вось падчас майго цудоўнага удзелу ў цудоўным навучальным курсе адной беларускай ініцыятывы выходзіць закон аб забароне, падаецца, на той момант сімволікі ЛГБТК. І я зразумеў, што я ў небяспецы па адначасова такой вялікай колькасці фактараў, што далей адкладваць пытанне это ўжо проста глупства і безадказнае, такое стаўленне паводзіны. Мы з Полі сышліся на тым, што заканадаўства ў галіне правоў ЛГБТК персон у Беларусі і да 2020 года не было такім уж добрым і файным. Таму я вырашыла пагаварыць, што ж менавіта з гэтым заканадаўствам увесь час было не так. Насамрэч, я памятаю, што яшчэ гісторыя 2010-х з забойствам. Зараз не ўзгадаю імя гэтай персоны, я ўвесь час забываю, мне падаецца, гэта абарончая рэакцыя псіхікі. Гаворка вядзецца пра Міхаіла Пішчэўскага. Гэта адбылося 25 траўня каля рэстарана клуба Underworld у Мінску. Тады нехта Дмітрый Лукашевіч раптам пачаў абражаць Міхаіла і яго сяброў, з якімі быў Міхаіл, потым пачаў збіваць Міхаіла. Дмітрый Лукашевіч быў асуджаны на 2 гады 8 месяцаў зняволення за, увага, злоснае хуліганства і нанясенне шкоды здароўю ў выніку неасцярожнасці. У жніўні 2015 года Лукашевіч быў вызвалены па амністыі, а ў кастрычніку 2015 года Міхаіл Пішчэўскі памёр у шпіталі. Ён так і не даў рады аднавіцца пасля атрыманых траўмаў. Я дакладна памятаю, што гэты выпадак мяне неверагодна моцна ўразіў. Я на той момант жыў яшчэ ў Мазыры і спрабаваў абмяркоўваць гэта са сваім тагачасным асяроддзем і натыкнуўся таксама чарговы раз на вялізны ўзровень гомафобіі і непаразумення. Мне адказвалі мае на той момант яшчэ нібыта сябры, кшталту, а чё такого, что, он гей, он пидор, он же сам признал, что он пидор, так а чё, он возмущается, что его назвали пидором. И я такие, камон, человека забили! Ну, такі, так а чё, так а чё? Вось гэта вось а чё? Яшчэ са школы я заўважаў, як сітуацыя ідзе проста да пагаршэння, і дакладна для мяне стала відавочна ў 2010-х, што беларускае заканадаўства і сістэма беларускай дзяржавы ідзе да таго, што ты ніякім чынам не можаш банальна падаць в суд на мента. Ты можаш паспрабаваць, але спачатку гэта было нізкаэфектыўна, потым гэта стала бессэнсоўна, а потым гэта ўсё, чым далей, тым больш рабілася небяспечна. Для мяне гэта былі вельмі відавочныя перадпасылкі да таго, да чаго ўсё ідзе. Наконт удзельніц ЛГБТК руху, як стімі масавучай выкарыстоўваю, канешне ж. Да відавочна, што ўсё было дрэнна заўсёды. Я ведаю, што рэпрэсіям падвергаліся актывісты, актывісткі і яшчэ раней 2010-х, і закрываліся часопісы і спробы выконваць медыа, перасякаліся спробы выконваць актывізм і разганяліся грамадскія акцыі. У гэтым плане, шчыра кажучы, я жыў настолькі ў шафе, што для мяне, страшна сказаць, гэта ўспрымалася троху нават лагічна, з тым узроўнем самацэнзуры, якую я сам да сябе прымяняў. Цэнзура з боку дзяржавы для мяне ўспрымалася як гамон, але я проста не разумеў, што можа быць па-іншаму. Я яшчэ і таму вельмі ўражаны тым, што адбываецца зараз, з тым, што ў Польшчы можна атрымаць міжнародную ахову дадатковую, праз тое, што ты квір-персона. Для мяне гэта проста нейкі здвиг па фазе. Я б ніколі не мог такога уявіць яшчэ, пару год таму, шчыра кажучы. І для мяне гэта вельмі каштоўна і пазнака таго, што прагрэсы, змяненні адбываюцца як бы
пэўным часткам грамадства і беларускага і польскага не хацелася б ствараць зваротную карціну падзей. Таму, да, все было вельмі дрэнна, проста я не ўспрымаў гэта як штосьці надзвычайнае. Для мяне было відавочна, што мяне ўсё жыццё, магчыма, будуць зневажаць і хейціць за тое, хто я ёсць. Вось у такім стане даводзілася жыць. Тады ўзнікае пытанне, якія змены ў беларускім заканадаўстве маглі б палепшыць сітуацыю? Не ўпэўнены, што гэта першая па важнасці, але гэта адна з першых рэчаў, якія з'яўляюцца ў мяне ў галаве. Таму што таксама я крыху тут пазаймаўся самаадукацыяй у галіне правоў чалавека, і зараз для мяне стала відавочным, наколькі ў нас, у беларусаў і ў мяне асабіста было неправільнае ўспрыманне такога аспекта, як свабода слова і выказвання. Раней закідоны кшталту, як гэта я не магу назваць підара підарам, ці я маю права крытычна ці там неяк выказвацца пра квір-персон, а калі вы мне забараняеце, то гэта парушаеце маю свабоду слова. Зараз я вельмі добра разумею, якая гэта лухта. У першую чаргу павінна выконвацца права чалавека на годнасць яго персоны, то бок абсалютна любую персону не павінны ніхто зневажаць, абразліва выказвацца ў яго ці яе ці іх бок. Тым больш абсалютна недапушчальныя абсалютна любыя заклікі да фізічнай расправы ці дыскрымінацыі. Улічваючы, што большасць, мне падаецца, беларусаў, беларусак, вось дыаспары, вавлечаныя ў спажыванне кантэнта ў розных медыа, я лічу, што вельмі важна займацца пытаннем, што яны там сабе транслююць, таму што яны удзельнічаюць актыўна ў фарміраванні агульнай нейкай павесткі. Па-першае, па-другое, я ведаю, што існуюць такія інструменты ціску, як грамадскія судовыя працэсы. То бок, я лічу, што на ўсіх гамафобаў, трансфобаў і трансфобак і гамафобак трэба падаваць в суд, каб гэтыя ўсе справы разглядаліся і да іх прыцягвалася вельмі шмат увагі. Відавочна, канешне ж, калі размова ідзе пра фізічны гвалт і парушэнне фізічных межаў і абавязкова пра нейкія выказванні, тое ж самае, каментары, што заўгодна, каб было заўважна, што гэта не ок, і каб гэта адкрыта транслявалася, таму што такія рэчы таксама вельмі моцна ўплываюць на свядомасць і разуменне вось дыаспары ці вялікай групы людзей. Я думаю, што я б вельмі хацеў мець магчымасць падаваць в суд на кожнага ёлупня, які штосьці не так у мой бок кажа. Перш чым рухацца далей, давядзецца зноў зрабіць невялічкі мовазнаўчы экскурс. На гэты раз пагаворым пра польскую мову. Справа ў тым, што ў польскай мове няма формы ветлівага звароту да адной персоны на вы. Каб ветліва звярнуцца да асобы па-польску, трэба выкарыстоўваць словы пан і пані. Не што для вас, а што для пані. А яшчэ ў польскай мове ёсць слова панство, то, што па-беларуску спадарства. І так, у прынцыпе, можна звяртацца не толькі да групы асоб, а і да адной нейкай асобы, і тады гэта будзе гендэрна-нейтральна. Так ад часу да часу і робяць. Але часцей усё ж такі людзі навочка прыкідваюць гендэрную ідэнтычнасць суразмоўцы, і праз гэта могуць здарацца пэўныя казусы. Дакладна быў такі выпадак, калі да мяне, падаецца, у краме завярнуліся пан, ой, то бок пані, і было відавочна, што чалавек вельмі засмуціўся, яму было няёмка, а я проста раскаснела. Таму што, о, дзякуй. Не зусім дарэчна да тэмы, але скажу, што з іншага боку выпадкі, калі, напрыклад, мой удзел у тых жа грамадскіх акцыях пратэсту, і не толькі пратэсту, калі я, напрыклад, сваім ЛГБТК сцягам выходзіў, ці моя проста ў сэрцайка маніфестацыя на гэтае 8 сакавіка, калі я прыпёрся з плакацікам, і мяне проста сфоткалі ўсе магчымыя журналісты з камерамі, якія толькі там былі прысутныя, і мяне проста фоткалі абсалютна ўсе, і падходзілі і выказвалі падзяку на ангельскай, паколькі і транспарант быў напісаны на ангельскай. І адна персона, якая там таксама прысутнічала, полька, прыклад, на сярэдняга ўзросту, падышла і пачала са мной размаўляць, і ў нас атрымалася доўгая даволі размова, яна мяне суправаджала, вельмі падтрымлівала, і дзякавала за тое, што я прыйшоў падтрымаць полек у іх змаганні з заканадаўствам за права, нарэшце, на легальную бяспечную аборцыю, таму што вось для іх вельмі важны любы удзел. Яна казала за сябе і за сваіх сябровак і каляжанак па руху. Вось, то бок насыпала мне вельмі шмат рэспектаў і падтрымкі,
і даведаўшыся, што я з Беларусі, таксама казала, што так, я ведаю, што у вас там адбываецца, гэта жах, калі ласка, трымаецеся, класна, што вы прыехалі, прыходзьце, калі ласка, вось на такія акцыі, мы вельмі радыя, што вы тут. Карацей, это было проста неверагодна кранальна, я ў той вечар адчуваў сябе галоўным персанажам проста свайго жыцця, калі не ўсёй Варшавы. Вось, таму пакуль што ў мяне мой досвед звязаны хутчэй з вось такім чымсьці супермілашым і кранальным, чым з адкрыта агрэсіўнымі ці непрыемнымі праявамі ў мой бок. І разам з тым нават у тусоўцы актывістаў і актывістак у галіне правоў чалавека перыядычна ўзнікаюць пытанні наконт трансгендернасці і невінарнасці. Таму ад часу да часу Полі задаюць пытанні, калі ён знаёміцца з новымі людзьмі. Для мяне вельмі кранальна, калі персоны асцярожна і паважліва, актыўна і згоды пачынаюць: а можна я вось запытаюся, а вот як? А вот это вот вось чаму? Ну, клёва, зноў жа, калі гэта робіцца паважліва, а не кшталту: так, давай мне, калі ласка, тут бескаштоўную лекцыю, таму што я хачу, мне проста цікава. Ну, табе цікава, ідзі чытай Google, блин. Ёсць інтэрнэт, умееш, падаецца, карыстацца. Вось, наконт праблематычных выпадкаў, акрамя такой зняважлівасці, абыякавасці да таго, што я прамаўляю, бывалі мікравыпадкі з боку калежанак па цэху феміністак, асабліва калі яны прамаўляюць сябе як крыху больш радыкальныя. Я разумею, што ў персон, магчыма, яны знаходзяцца ў кантэксце другой, прыкладна, можа быць, трэцяй хвалі. Гісторыю фемінізма ўмоўна дзеляць на 4 хвалі. Хоць некаторыя феміністкі і гендерныя даследніцы крытыкуюць такую класіфікацыю, прыватнасці з-за таго, што складана ўвогуле акрэсліць нейкія рамкі і сказаць, што а вось тут у феміністак былі такія мэты і задачы, і яны з імі далі рады, а затым перахадзілі да наступных. Калі вельмі спрашчаць, то кажуць, што феміністкі першай хвалі змагаліся менавіта за палітычныя правы. Напрыклад, права голасу на выбарах. Лозунг феміністак другой хвалі быў асабістае гэта палітычнае. І яны сцвярджалі, што быццам бы асабістыя пытанні, як то секс, узаемаадносіны, даступнасць абортаў, хатняя праца, гэта насамрэч сістэмныя, абумоўленыя палітыкай праблемы. Трэцяя хваля была больш пра інтэрсекцыйнасць, пра разуменне таго, што цемнаскурая жанчына падвергаецца іншай дыскрымінацыі, чым белая жанчына, негетерасексуальная жанчына іншай, чым гетерасексуальная, і гэтак далей. Чацвёртая хваля, тая, якая быццам бы ідзе зараз, накіравалася яшчэ і на інтэрнэт-прастору і дзейнічае ў тым ліку праз яе. Памятайма флэш-поп Me Too і хопіць гвалціць. У гэтых хвалях трансфармаваліся і каштоўнасці, і мэты, і патрабаванні руху. Там крыху такое было стаўленне кшталту: трэба абавязкова выкарыстоўваць фемінітывы ў дачыненні да сабе, і калі персона з жаночым акушэрскім полам ідэнтыфікуецца як небінарная персона, выкарыстоўвае заменнік ён, гэта крышачку нібыта як нейкая здрада. І выказванне кшталту: мы, девочки, должны держаться вместе, ці там мы, дзяўчынкі, такія і сякія. І я нават у такіх выпадках губляюся, таму што для мяне вельмі нечакана ад персоны, якая нібыта накіраваная на зваротная, чуць, тыпу, чё, і ты туды ж, ну я не дзяўчынкі. Такое часам сустракаецца, і можа быць, гэта больш запамінаецца праз тое, што ад сваіх крыху больш крыўдна. Але зноў жа, гэта адзінкавыя выпадкі, гэта не агульная тэндэнцыя, на шчасце. Вось, яно проста запамінаецца. Памятаеце, Полі шмат казаў пра тое, як моцна на яго паўздзейнічаў 2020 год. Таму я запытваюся, якія важныя высновы ён зрабіў для сябе за апошнія некалькі год. Трэба быць шчырым перад сабой і не ісці на нейкія уступкі, не здаваць назад. Але, улічвая абставіны, калі зараз небяспечна, трэба ў першую чаргу клапаціцца аб тым, каб апынуцца ў бяспечных умовах, і тады ўжо, можа быць, распачынаць актыўную дзейнасць. Але калі ў небяспечных умовах ёсць проста моцны імпульс пачаць дзейнічаць, то трэба дзейнічаць. Таму што лепшага часу і месца можа не быць. І вельмі важна не здавацца і не згаджацца на сцвярджэнне, якое можна пачуць ці якое можна нават самому сабе трансляваць, аб тым, што ты тут адзін такі дзяўбануты, ты ненармальны і з табой штосьці не так. Ніколі нельга здавацца ў пошуках сваіх, таму што свае абавязкова знойдуцца асяроддзе, якое цябе прыме, і людзі, якія перажываюць падобны досвед,
І гэта можа апынуцца неверагодна тэрапеўтычным і важным, можа нават выратаваць жыццё. Я ў гэтым абсалютна ўпэўнены. Таму вось, напэўна, две-тры такія высновы. Быць шчырым і клёвым і піздзіцца з патрыархатам, пры гэтым сачыць за сабой і не падвяргаць сабе моцнай фізічнай небяспецы, шукаць аднадумцаў і аднадумак, шукаць сваё асяроддзе і сваю плыню, каб быць у гэтай плыні шчаслівай бінарнай рыбкай ці жабкай. Напрыканцы гэтага выпуску я хачу расказаць пра некалькі ініцыятыў, якія ўсё яшчэ працуюць для трансперсон, якія знаходзяцца ў Беларусі. Напрыклад, гэта ініцыятыўная група ТГ Хаус. Да іх можна звярнуцца па псіхалагічную дапамогу і гуманітарную дапамогу. Яшчэ ёсць ініцыятыва «Тендер на гендер», якія ладзяць мерапрыемствы для ЛГБТК+ супольнасці і таксама перыядычна аказваюць бескаштоўныя псіхалагічныя кансультацыі. Таксама ёсць ініцыятыва «Новыя рэгіёны». Гэта інтэрсекцыйная фем-ЛГБТК+ ініцыятыва, і да іх таксама можна звярнуцца па інфармацыйную і іншую падтрымку. Гэтыя ж самыя арганізацыі могуць дапамагчы беларусам і беларускам, якія знаходзяцца ў эміграцыі. А яшчэ можна звярнуцца ў службу «Адно акно», і яны могуць вас перанакіраваць у профільныя арганізацыі, якія працуюць менавіта ў той краіне і тым горадзе, дзе вы зараз знаходзіцеся. Усе карысныя спасылкі вы знойдзеце ў апісанні. Падпісвайцеся на наш падкаст, каб не прапускаць іншыя гісторыі іншых. Пачуемся!